У Беларусі плануецца стварэнне аб'ёмнай інфармацыйнай прасторы для рэгіёнаў і інтэграцыя органаў улады ў сацыяльныя сеткі. Сёння ў Гомелі адкрытую гутарку з моладзю правёў старшыня пастаяннай камісіі Савета Рэспублікі Нацыянальнага сходу Беларусі па адукацыі, навуцы, культуры і сацыяльным развіцці Віктар Лісковіч. Падчас дыскусіі ўдзельнікі шукалі дадатковыя спосабы кантакту дзяржавы з моладзю. Былі прадстаўлены і прынцыпова новыя рашэнні, напрыклад, мабільны дадатак для жыхароў раёна. З малодшым пакаленнем трэба размаўляць на іх мове, расказвае Віктар Андрэевіч. І ён на сваім прыкладзе паказвае, як гэта трэба рабіць. Сенатар актыўна вядзе сацыяльныя сеткі, на яго старонку ў Інстаграм падпісана больш за 15 тысяч карыстальнікаў. Там ён дзеліцца са сваёй аўдыторыяй фота з працоўных паездак і адпачынку. Чтобы самому развівацца, надо вучыцца ў маладзёжы. Надо іх слышаць, надо з імі разгаварываць на іх языке. І у них очень много ідей. И самое главное – услышать эти идеи, а потом их вовлечь в реализацию их же собственных инициатив. Впечатление от встречи очень хорошее. Это была такая доверительная, очень эмоциональная встреча, на которой просто было очень приятно даже послушать. Не то, что перенять какие-то инициативы, а просто послушать, посмотреть на то, как такие встречи в принципе проходят. И что касается конкретной инициатив, то… Это все то, что мы уже знаем, то, о чем мы уже говорим. Просто это все надо продвигать дальше, это все надо выдвигать на серьезный уровень. Благо, все нас поддерживают, поэтому будем стремиться вперед. Дыялог з моладзю – толькі першы пункт візіту сенатара ў Гомельскі раён. Таксама сёння Віктар Андрэевіч наведаў мемарыяльны комплекс «Партызанская крынічка», санаторый «Чонкі» і яслі-сад «Вясёлкаград».